Сям'я Зотовых прадстаўляе паўднёвы Брагінскі раён вобласці. Жонка Юлія працуе ў ахове здароўя, кіраўнік сямейства Ігар нясе службу ў раённым аддзеле па надзвычайных сітуацыях. Дзяцей у сям'і трое, старэйшая дачка Дамініка школьніца, а блізняты Мірон і Радзіён наведваюць садок. Усіх аб'ядноўвае спорт, дапамога ўцешчанай гаспадарцы і актыўны адпачынак. Рыбалка, собирательством занимаемся, грибы, ягоды, свободное от работы время. Строим дом, как многодетные, сами, своими руками строим. Ну, из традиционных у нас это в воскресенье у нас готовка драников обязательно. Нягледзячы на дождж і моцны вецер, усе сем'і зараджаны на перамогу. Удзельнікі прадэманстравалі журы свае творчыя здольнасці, спартыўныя і кулінарныя навыкі. Разыначкай конкурсу гэтага года стала выпечка хатняга хлеба па сямейным рэцэпце. Напрыклад, у сям'і Ёрш з Петрыкаўшчыны начинка аўтарская рыбная. Рецепт пирога, допустим, он передавался из поколения в поколение, от бабушки к маме, от мамы уже к нам пришел. Уха сделана своими руками, рыбу сами ловили, все делали, мясо, сало, все свое. Внутри рыбная начинка. А пирог называется Ёрш, потому что у нас фамилия Ёрш. Значнае месца ў праграме адведзена і захаванню гістарычнай памяці. Прадстаўнікі раёна ўсклалі кветкі да помніка воінам-вызваліцелям і партызанам. Кожная сем'я падрыхтавала нумар, прысвечаны 80-годдзю перамогі савецкага народа ў Вялікай Айчыннай вайне. Усяго ўдзел у конкурсе прынялі каля 50 сем'яў. На абласны этап выйшлі 14. З ініцыятывай сістэмнага правядзення спаборніцтва дружных, гаспадарчых і спартыўных выступіў Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі яшчэ ў далёкім 2007 годзе. Пераможцам этапу стала сям'я Шалаш з Лельчыцкага раёна. Яна прадставіць нашу вобласць у фінале рэспубліканскага праекта, які адбудзецца з 3 па 6 ліпеня. Кропкай збору самых дружных і актыўных стане аграгарадок Александрыя Магілёўскай вобласці.